Новы медцэнтр для чыноўнікаў адкрыюць пад Менскам у лістападзе. Белпол сцвярджае, пабудаваны ён будзе за кошт прыватнай кампаніі Land Resource, звязаны з бізнесменам Мікалаем Вераб'ём, вядомым кашальком рэжыму Лукашэнкі. У верасні 2023 году Лукашенка асабіста распарадзіўся прадаць без тэндэру санаторый Лазурны і цэнтр світанак за $1,5 мільёна. Новы ўладальнік абавязаны быў знесці старыя будынкі, пабудаваць медкорпус, цалкам яго абсталяваць і да канца 2025 бясплатна перадаць дзяржаве. Ён месціцца на беразе вадасховішча Дразды, побач з прэзідэнцкай лічкамісіяй. Кошт праекту ацэньваецца ў больш як 188 мільёнаў рублёў, плюс дадатковыя выдаткі на знос і дакументацыю. Паводле пляну, 6павярховы корпус зойме больш за 14 000 квадратных метраў. Тут размесцяць спа-зону, басейн, трэнажорную залю, канферэнц-залю, гатэль і апартаменты. Белпол называе гэта карупцыйнай схемай і адзначае, фармальна кампанія гандлюе вуглем і будматэрыяламі, але атрымала эксклюзіўнае права будаваць медустанову для абраных. Аб'ект плануюць здаць 5-7 лістапада, паведамляе Белпол.